Калі пад'язджаеш да Вукавару сёння, у лістападзе 2014, паўсюль бачыш дагледжаную клапатлівымі сялянскімі рукамі зямлю. Навокал звыклыя для гэтых месцаў вінаграднікі ды сады. Нішто не гаворыць пра тое, што 23 гады таму, з жніўня да лістапада 1991 года, тут пад нагамі літаральна гарэла зямля. А горад быў аточаны танкамі з падраздзяленняў Югаслаўскай народнай арміі. Ці можна было пазбегчы той вайны, якая цягнулася больш за 4 гады? Удзельнік тых падзеяў, абаронца гораду майор харвацкага войска Марын Іванкавіч мяркуе, што не. Kriza Jugoslavije, raspad Jugoslavije, Hrvatska se željela odcijepiti, biti samostalna država, što je Ustav iz tog vremena i dozvoljavao. Znači, Ustav je predviđao samo opredjeljenje svake republike, što će reći da mogu biti samostalne. Kako Srbija, kako Slovenija, tako i Hrvatska. Slovenija i Hrvatska su to pokušale. Nažalost, završilo je ovako kako je završilo, ratom. Srbija jednostavno nije dozvolila da se, pogledajte, Srbija jednostavno nije dozvolila da se Hrvatska ocijepi. Тое, што ўдалося зрабіць у свой час Беларусі, мірна выйсці са складу СССР, у харватаў выйсці са складу Югаслаўскай федэрацыі не атрымалася. Занадта моцнае было напружанне ў стасунках з сербамі. Адзінае, на што спадзяваліся ў траўні-чэрвені 1991, гэта на хуткую і малакроўную вайну. Tada nitko nije smatrao da će to izaći na ovaj način. U zraku se osjećala napetost, ali nitko nije pretpostavio da će to izaći na rat. U samom početku, čak nakon masakra 12 redarstvenika u Borovu, znači prije svih barikada i svega, izašlo je ono najgore. Lokalni pobunjeni Srbi, uključujući Jugoslavensku narodnu armiju, učinili su sve da unište ovaj grad i ljude u njemu. А як адкрытае супрацьстаянне паміж суседзямі разгарэлася? Тут у кожнага свая версія. Сербы сцвярджаюць, што ўсё пачалося з этнічных чыстак сербскага насельніцтва Вукавары з масавымі забойствамі, якія нібы ладзілі харваты. Дарэчы, менавіта гэтую версію замацавалі ў Вікіпедыі. У харватаў жа іншае бачанне. Početak bitke za Vukovar, nakon Borova sela i pokolja 12 redarstvenika, situacija se pogoršala. Počinju otvoreni napad Jugoslavenske narodne armije pobunjenih Srba na naše položaje. 24. kolovoza zrakoplovstvo napada, rušimo dva zrakoplova, uništavamo tenk. Tada je počela otvorena agresija na Republiku Hrvatsku. Konkretno, počela je bitka za Vukovar. Югаслаўская народная армія, ці ЮНА, у той час складалася галоўным чынам з сербаў з прычыны масавага дезерцірства прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў. Пры падтрыманні сербскіх добраахвотніцкіх фармаванняў і рушэнцаў ЮНА пачала аперацыю захопу Вукавару, якая ў хуткім часе пераўтварылася ў аблогу і блакаду гораду. Нягледзячы на шматразовую перавагу сербаў у жывой сіле, паводле некаторых ацэнак, сербскіх жаўнераў было з самага пачатку каля 24 тысячаў супраць 2000 абаронцаў гораду, і значную перавагу ў цяжкай тэхніцы ды ўзбраенні, горад удалося ўзяць толькі праз 3 месяцы, а не за тыдзень, як планавалі ў штабе ворага. Гэтак тут цяпер называюць ЮНА. Jugoslavenska narodna armija je tada vrijedila za jednu od najjačih sila u bivšoj Evropi, pa jedna od jačih u svijetu i u bivšoj Evropi, tako da su imali i naoružanja i svake tehnike suviše. Пры гэтым жыццё ў блакадным горадзе, на які штодня абрушвалася больш за 6 тысячаў снарадаў і гранатаў, для ягоных жыхароў пераўтварылася ў сапраўднае пекла. І ў першую чаргу для старых, жанчын і дзяцей. Prvo što mi padne na pamet da to je ne, ja još uvijek ne vjerujem da se to moglo dogoditi. A onda granate, bježanje ljudi, naš odlazak iz Vukovara, gdje smo i gdje sam razmišljao da to će trajati toliko dugo da Tako, to je bilo strašno. A prijatelja i poznanika jako sam puno izgubila, dobrih ljudi, mladosti. To je bilo. Očajno, žalosno. Šta da vam kažem? Moja sjećanja su uvijek, a to je normalno valjda kod majke, prvo misliš kako zaštititi djecu, no ostaje strah. Naravno da smo se bojali. Bojiš se od neizvjesnosti jer ne znaš što će biti. One silne barikade i vojska i to sve skupa koji su se šetali po gradu i ono da nismo mogli izaći iz grada slobodno, nego smo morali, jel, s propusnicama preko barikada i toga. Што ж дапамагло вукаварцам выжыць і, нягледзячы на тое, што з дапамогаю бамбавання і абстрэлу сербы ўсё ж такі ўвайшлі ў горад, урэшце перамагчы? We must fight for our lives. It's very simple. I must fight for my life. I'm born here, like most of defenders. I know every street, every corner, every hole in the ground. I can hide everything. So we have a big advantage on occupators. Тым не менш акупанты, а менавіта гэтак тут называлі сербаў, занялі горад, і доўгі час Вукавар заставаўся пад сербскім кантролем. У 1998 годзе ж у выніку дыпламатычных перамоваў быў рэінтэграваны ў склад Харватыі. Тады ж пачаўся і працэс аднаўлення амаль на 100% разбуранага гораду і вяртання ў яго ўцекачоў. Сёння харваты і сербы тут ізноў вучацца жыць разам. Гэта няпроста, сцвярджаюць мясцовыя жыхары. Tako da, recimo, ljudi s kojima smo se družili prije rata, oni su ostali tu i kad smo se vratili, mi se i dalje družimo s njima. Godine su učinile svoje da se neke stvari zaborave, ne sve, nikad se neće sve ni zaboraviti, ali surađujemo, radimo na poslu skupa i to je to. No, ipak treba proći još puno vremena jer su rane još uvijek svježe. They should respect this country as their country, not as a country where they live, but they belong to Serbia. That's something that shouldn't happen. Should never happen, and I think the government is sublime. It's a terrible thing that in Vukovar Памяць пра ахвяраў бітвы за Вукавар тут шануюць. З сербскага боку іх было каля 1200, прыкладна ж столькі з харвацкага. Усіх забітых харватаў пахавалі вось на гэтых мемарыяльных могілках на ўскрайку места. Вайскоўцам дасталіся чорныя крыжы, мірным жыхарам белыя. Белых значна больш, іх роўна 938. Кожны сімвалізуе адну асобу. Дарэчы, самай меншай з іх 6 месяцаў, самай старой 104 гады. Ne smijemo ih nikada zaboraviti zato što su stvorili Hrvatsku državu. Omogućili su stvaranje Hrvatske države. Яшчэ адным сімвалам змагання за незалежнасць Харватыі тут у Вукавары лічаць вось гэтую гарадскую воданапорную вежу. Падчас абароны гораду на ёй заўсёды лунаў харвацкі нацыянальны сцяг. Калі варожы снарад збіваў яго, уначы з'яўляўся новы сцяг. Гэта было сігналам жыхарам і абаронцам гораду пра тое, што горад наш. Шмат вады ўцякло з тых часоў, калі гэты горад, які ў мясцовай прэсе называюць харвацкім Сталінградам, быў разбураны ўшчэнт. Але час ідзе, і трэба жыць далей і выбіраць паміж мірам і вайною. Тут у Вукавары выбіраюць мір, бо толькі мір дае чалавеку шанец быць шчаслівым. Хто б ты ні быў, беларус, серб ці харват. Але сіліч прасвет, Вукавар, Харватыя. In former Yugoslavia, Vukovar was one of the richest town in that state. So that crisis take a part in here. We have a great industrial center like Borovo, Vutex, Vupik, and they all gonna lose job. They don't work like before. Okay, and what is your personal memories? I mean, how it started, what was happening, and your what did you do in Croatian? Okay, I ask you from time to time, looking in the camera. Okay, okay. Like this. I must. So you're just okay, I forget. Speaking like with a friend. Tada nitko nije smatrao da će to izaći na ovaj način. U zraku se osjećala napetost, ali nitko nije pretpostavio da će to izaći na rat. U samom početku, čak nakon masakra 12 redarstvenika Borovu, znači prije, in former Yugoslavia, it's been a very large crisis, like now. So, like a result of It's been that the Yugoslavia take apart. Was federative republic be as her own. Don't allow that for Croatia and Slovenian people. So war was like independent state. And the events in Vukovar, just remember how it started. Nobody has a thought that it's going to be so hard, so awful. I must say awful. Yeah, it's central town. Također je osjećao tvornica Borovo u raspadu, bez proizvodnje, Vupik, Vuteks, sve su to velike industrije. How many crosses here? 938. 938. Dobro, mi sad imamo sutra, prekosutra, 2000 do 2000. Nosi se, sastavit se svi. A, dobro, bitno da. Evo na nizinu. How many crosses? U Belorusiji, ovaj. Znači sad you can turn off. In Constitution of Yugoslavia, it's allowed to every republic be as her own. So Serbs in that time.